Доброго ранку! Усім салют! З вами Добрий ранок, і ми його ведуча Кася, Лесик і Глеб. Сябры, у мяне да вас сур'ёзнае пытанне. І якое ж? Ти усіх заінтригував. А скажите, калі ласка, ці придумали вы падарункі для сваіх матуль? Сёння День маці, вся краіна його святкує. Гэта вельмі важны дзень. Я люблю свою матулю і хочу її порадувати. Вось тільки пакуль подарунка нема. Не переживай, Глеб, зараз разом придумаем, які сюрприз можна ёй зрабіць. Дякую, подкидывайте мне ідеї, буду вельмі вдячна. Тримай першую. Кветки. Кветкі. Гэта вельмі проста. Може і просто, але моя мама буде вельмі рада кветкам. Гэта ж символ прыгажосці, а моя матуля вельмі прыгожа. Глеб, падары якую-небудзь кнігу. Усе ведаюць, кніга найлепшы падарунак. Глеб, як ти лічиш, якая кніга сподобається твоїй матулі? Може, роман ці детектив. О, сёння їх столькі! Як же вибрать? Заўжды можна звярнуцца да класікі. Абсолютно верно. Ідэальны варыянт – кніжка пра Шерлока Холмса. Шерлок Холмс – знакаміты сыщик. Сёння якраз гадавіна, як Артур Конан Дойл апублікаваў кнігу пра яго прыгоды. О, гэта ж давно было. Больш за 130 гадоў прайшло, а гісторыя ўсё яшчэ папулярная. Так, я глядзеў фільм і хочу яшчэ прачытаць кнігу. Да не, сябры, для матулі дэтэктывы не тое. А сёння нічога больш цікавага не выйшла, больш ідэальнага. І ўсё табе недастаткова добра. Ну што ж, ёсць варыянт. О, які? Сёння яшчэ і дзень народзінаў у кніжнага персанажа, які мне вельмі цябе нагадвае. Няўжо такі персанаж існуе? І чаму яго не можа быць? Тому што я унікальная. Давайте разам шукаць агульныя рысы. Давайте. Гэты герой добры. І Кася добрая. Ён любіць салодкае. Ой, і я ад салодкага не адмоўлюся. А яшчэ ён вельмі любіць хадзіць у госці. О, а як жа не любіць? У мяне шмат сяброў. Бачыш, а ты казала унікальная. Я не адмаўляюся ад сваіх словаў. Я унікальная. Але пра каго гаворка? А пра Вінні-Пуха. О, найцудоўнейшы персанаж. І праўда, ніколі б не падумала, што ў мяне з ім столькі агульнага. Паглядзі, 14 кастрычніка 1926 года выйшла першая кніга пра Вінні-Пуха. Цікава. Дарэчы, аўтар Алан Мілн узяў яго не проста з галавы. Ён назіраў, як сын гуляе з плюшавым мішкам. Вось яно я. Ага, а імя ён узяў ад мядзведзіцы Вінні-Пэх, якая жыла ў той час у лонданскім заапарку. Дарэчы, і ў мяне ёсць плюшавы мішка. Яшчэ адно падабенства. Мішкі, яны такія мілыя. Глеб, падары матулі мішку. Ёй дакладна спадабаецца. Можа быць, але хто ведае гэтых дарослых? Не ўсе любяць цацкі. А я думаю, што ідэя добрая. Можа, дададзім яшчэ слоі мёду? Так, хвіліначку. І праўда, Глеб, а раптам тваёй маме не спадабаецца такі падарунак. Давайте падумаем яшчэ. Добра, зараз памазгуем. А пакуль варыянты назапашваюцца, давайте глядзець мультфільм. Глядзім. А я пакуль вы уважліва глядзелі, шукаў яшчэ варыянты цікавых падарункаў на Дзень маці. І што ты знайшоў? Зараз раскажу шмат чаго. Давай, і каб самае лепшае, і самае незвычайнае. Першы варыянт – адвент-каляндар. Адвент-каляндар? А гэта што такое? Спачатку выбіраецца пэўная дата, напрыклад, наступны Дзень маці. Чакай, нам наступны не трэба, пакуль гэты б адсвяткаваць. Кася, не перабівай. Даслухай, што я скажу. Ну, добра. Выбіраецца дата і робіцца 365 маленькіх ячэек або скрыначак. У кожную трэба нешта пакласці. А напрыклад? Паперкі з пажаданнямі, цукеркі, маленькія сюрпрызы на кожны дзень.
Матуля будзе кожны дзень адчыняць скрыначку і радавацца. Атрымліваецца, адвент-каляндар вялікі? Гледзячы, што ён змяшчае. Клас! Ідэя цудоўная! Абавязкова зраблю такі каляндар. Толькі не зараз. Чаму? Табе ж спадабалася. Так, спадабалася, але такі падарунак трэба рыхтаваць. І доўга, з усёй любоўю і адказнасцю. А мне трэба штосьці падарыць ужо сёння. Лесіка, ты знайшоў яшчэ варыянты ў інтэрнэце? Глеб, твоя матуля любіць фатаграфавацца? Так, у нас ёсць шмат фотаздымкаў, на якіх я, мама і тата. Тады ўсё, знайшоў. Можаш падарыць фотоапарат імгненнага друку. Дарэчы, ідэя. Адразу хоп, і ў цябе фотаздымак. Так, і дарэчы, сімвалічна сёння яго дарыць. У якім сэнсе? У прамым, менавіта 14 кастрычніка Джордж Істман атрымаў першы патэнт на фотаплёнку. Ого, гэта ж колькі гадоў таму? Роўна 140. Складана ўявіць, што прайшла эпоха. І сёння большасць фотоапаратаў лічбавыя. Аднак на плёнку яшчэ здымаюць прафесійныя фотографы. А я ўсё здымаю на тэлефон. Фота атрымліваюцца вельмі прыгожыя. І можна даслаць каму заўгодна. Гэта зручна. Верна, сябры. А ўяўляеце, што яшчэ 20 гадоў таму фотографы не мелі магчымасці рабіць цифравое фота. Ім трэба было праяўляць плёнку, каб пабачыць выявы. Але яшчэ былі і тыя самыя фотоапараты імгненнага друку. Вось з імі можна было не праяўляць плёнку. Бо яны былі лічбавыя. Ні ў якім разе. Гэта было нешта сярэдняе паміж камерай і прынтарам. Ого, а як гэта? Сама камера друкавала фота адразу пасля здымкі. Аднак колькасць картак была абмежавана. І ты прапануеш падарыць маёй матулі такі фотоапарат? Так, інтэрнэт кажа, што сёння гэта зноў модна. Ведаеш, з аднаго боку так, арыгінальна. Аднак раптам ёй не хопіць кадру. Не, трэба нешта іншае. Можа, штосьці зробленае сваімі рукамі? Як варыянт, малюнак, вышыўка, арыгамі. Галоўнае паказаць тваю любоў. Трэба падумаць. Можа, тады зробім паўзу і паглядзім яшчэ адзін мультфільм? Так, ура! Мультики паглядзелі і вяртаемся да выбару падарунка на дзень маці. Глеб, я падумаў, падары квіток у тэатр ці на канцэрт. А калі раптам матулі не спадабаецца музыка? Тады падарунак будзе не вельмі прыемны. Лепш... О, чакайце! Прыдумала! Ну, вядома ж! І што ты прыдумала? Глеб, падарункам магу быць я. Як? Давай падорым ёй песню. Спяваць магу я, а ты можаш мне дапамагаць. О, а я магу акампаніраваць. О, Кася, тады я нават ведаю, якую песню выбраць. О, якую? Самую вядомую песню пра маму з мульціка. Мультики мне падабаюцца. Тады тым больш. 3, 4. Пачалі. Мяне не пужаюць, не хвалі, не ветер, плыву да адзінай матулі ў свеце. Гэта песня маманцяняці. Добрая песня, толькі ці не занадта сумная яна. Гэта як сказаць. Мульцік мае цікавую перадгісторыю. Правда? Раскажы. Раскажы. У 1977 годзе у Расіі кіроўца бульдозера выпадкова зрабіў нечаканую археалагічную знаходку. Маманцяня? Што, правда? Менавіта. Вось так шукаеш і нічога. А тут бац, і адкрыццё стагоддзя. Дарэчы, назвалі маманцяня Дзімам. Уяўляю, маманцяня Дзіма. Прыемна пазнаёміцца. Не дзіўна, што гэта гісторыя гэтак уразіла аўтараў мульціка. Так, у ім, як вы памятаеце, маманцяня ажывае. І знаходзіць матулю, сланіху. Аўтары вырашылі стварыць добры фінал, і гэта цудоўна. Ведаеце, сябры, гэтая гісторыя нас шмат чаму вучыць. І чаму ж? А таму, што трэба берагчы нашых матуль. І імкнуцца да іх, што б не адбывалася. Так,
Ну што, Глеб, ты вызначыўся, як павіншаваць матулю сёння? Падару ёй усё. І кветкі, і кнігу, і песню, і, вядома, наша сумеснае фота. Правільна, я думаю, яна будзе задаволена. Я хачу, каб яна заўсёды была шчаслівая. І не толькі ў свята. Няхай гэтак яно і будзе. А нашим глядачам можна падарыць мультфільм. А зараз час развітвацца. Жадаем усім гледачам цудоўна правесці дзень. І ўсіх матуль ад душы віншуем з Днём Маці. Будьце шчаслівыя і любіце сваіх дзетак. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку У нашым добрараді!